Памятаеце, як Беласнежка ўразіла вас? Як папялушка заваявала ваша сэрца? Зараз Уолт Дысней прынясе сваю трэцюю гераіню. Аліса ў краіне цудаў Уолта Дыснея, колер тэхнікалор. Крочце ў захапляльны, рознакаляровы, цудоўна новы свет, бо Уолт Дысней ператварае ў зіхоткае жыццё прыгоды Алісы ў краіне цудаў, паводле любімай гісторыі Льюіса Кэрола. Там ёсць цудоўныя мелодыі для вашага мастацтва, усхваляванне для вашых вачэй, якое вы адчуваеце разам з Алісай, цудоўныя сябры, якіх яна сустракае. Траляля і труляля, моршчыць асляр, звар'яцелы капялюшнік, сакавіцкі заяц, чашырскі кот і белы трус. І шмат астатніх. To me? To you. A very merry birthday. For me? For you. Little red butterflies kiss the tulips, and the sun is like a toy balloon. There are gifts up in the morning glories in the golden afternoon. Надзвычайная карціна. Па-за гэтым светам. Свет цудаў у адной цудоўнай карціне. Дрыжыкі ў ёй. Песні ў ёй. Аліса ў краіне цудаў. Надта добрая парада. Усё ў залаты поўдзень. Было бліскальна, спазняюся. Песня дня ненараджэння. Распаўсюдзіла RKO. Аліса ў краіне цудаў.